Дзень добры. Учорашнія падзеі ў Расійскай Федэрацыі выклікалі неабыякую рэакцыю ўнутры Беларусі, як сярод насельніцтва, так і сярод палітычных аналітыкаў, палітычных элітаў. У прынцыпе, гэта не дзіўна, зважаючы на ўжо дастаткова доўгую п'есу або п'есу, якая зацягнулася пад назваю чарговы этап інтэграцыі Беларусі і Расіі. Прычым гэта п'еса альбо гэты матч, альбо гэта супрацьстаянне, но пакуль што сканчваецца ці ў нічыю, ці нават з невялікай перавагай афіцыйнага Менску, улічваючы пачаўшуюся актыўную фазу нафтагазавай вайны, улічваючы тое, што абодва бакі падымаюць стаўкі, то натуральна тое, што Владзімір Пуцін выступіў перад федэральным сходам, все чакалі, ці закранем беларускае пытанне, тое, што пасля гэтага адбылася адстаўка расійскага ўраду, ну, в прынцыпе, гэта падзеі вартыя ўвагі. Давайте ж разбіраць. Тым болей, што ўнутры Беларусі ўжо лунаюць галасы пра тое, што як гэта класна, вось Медведзеў гэта асноўны апанент Лукашэнка, які, в прынцыпе, настойваў на палітычнай частцы інтэграцыйных праектаў, ён сыходзіць і маўляў, усё, палітычнай інтэграцыі не будзе. От давайте з гэтым разбірацца. Итак, пачнем з перафарматавання контуру улады ў Расійскай Федэрацыі. Што адбываецца? З аднаго боку адбываецца пэўная перадача паўнамоцтваў часткі бюджэту ў выглядзе мясцовых падаткаў на самы нізавы ўзровень. Я не кажу пра суб'екты федэрацыі, кажу пра больш нізкі ўзровень, там гарады і так далей. З другого боку, у суб'ектаў федэрацыі забіраецца кантроль над сілавымі структурамі, таму што пракуратура выходзіць, в прынцыпе, з-пад іх уплыва. Наступнае, гэта змяняецца роль парламенту, таму што значна ўзмацняецца палітычнае жыццё, оно становіцца больш дынамічным, больш такім, як бы сказаць, плотным, больш актыўным па вельмі простай прычыне, таму што парламент дзяржаўная дума атрымлівае права прызначаць урад і здымаць урад, а сам урад фармуецца па палітычным прынцыпе, па палітычных квотах. Гэта азначае, што ў парламенце будуць ужо і палітычныя, не проста палітычныя фракцыі дзеля галачкі, а палітычныя кааліцыі, рэальная палітычная барацьба. Окей, ну быццам вось такое буйство дэмакратыі на першы погляд, але паралельна з тым, па-перше, узмацняецца роль Канстытуцыйнага суду, які можа, дакладней, і магчыма будзе абавязаны праглядаць законы на адпаведнасць Канстытуцыі да таго моманту, як яны падпісваюцца прэзідэнтам. Дарэчы, функцыі прэзідэнта скарачаюцца, і пры гэтым, як чорт з табакеркі, вылазіць новы орган, дакладней, орган, які сёння існуе, але у будучым, які стане, дэ-факта адным з асноўных. Гэта дзяржаўная рада, в якую ўваходзяць кіраўнікі суб'ектаў федэрацыі Расійскай Федэрацыі, частка кіраўнікоў ураду, частка кіраўнікоў Канстытуцыйнага суду, сілавых ведомстваў. Што гэта такое? І вось гэта якраз такі або казахская, або іранская мадэль, калі з аднаго боку ёсць рэальныя эліты, якія кіруюць, якія вызначаюць магістральны шлях развіцця краіны, і з другого боку ёсць такая сабе рэзервацыя з вельмі моцна і дакладна акрэсленымі межамі, дзе адбываецца буйство дэмакратыі, у межах гэтай рэзервацыі прымаюць тактычныя крокі. Адпаведна, на першы погляд, ужо гэта можа гаварыць пра тое, што выбран іншы варыянт трансфера ўлады ў Расійскай Федэрацыі, што, маўляў, Пуцін становіцца альбо застаецца кіраўніком дзяржаўнай рады, і прэзідэнтам можа стаць хто заўгодна. Напрыклад, той же сам Медведзеў, які сышоў з пасады кіраўніка расійскага ўраду. Окей, магчыма. Але ці ёсць гэта ўжо гаранты бяспекі для Рэспублікі Беларусь? Не. Чаму? Справа ў тым, што такое перафарматаванне, разлічана на, скажем так, на тое, каб спакойна перачакаць часы, калі будзе змяняцца сусветная сістэма, і выйсці на новую сістэму дамоўленасці з глобальнымі гульцамі менавіта ў свеце. І ў межах гэтай сістэмы дамоўленасці, у тым ліку, забяспечыць за сабой уплыў на тое, што Расія лічыць сваёй перыферыяй. Гэта Беларусь, Украіна, краіны Балтыі, частка Сярэдняй Азіі, значная частка Каўказа. Сыходзячы з гэтага варыянту хуткай палітычнай інтэграцыі, натуральна, не так багата, але Расія, зверніце ўвагу, што нават з перамовамі па інтэграцыйных пакетах яна пачала гуляць у доўгу, пра што я ўжо і гаварыў.
Яе задача гэта ўвайсці, калі можна так сказаць, рэалізаваць пэўную частку украінскі сцэнарый, які пачала рэалізоўваць в Украіне з 2006-2007 гадоў. Гэта азначае ўвайсці сваімі грашыма, сваім бізнесам у ключавыя сектары беларускай эканомікі, у ключавыя галіны. І адпаведна, калі не кантраляваць, то гаворачы бізнес, скажем так, бізнес-тэрміналогіі, мець блакуючы пакет. І сыходзячы з гэтага проста з аднаго боку зарабляць грошы, другое гэта ўплываць на мясцовую палітыку і фармаваць лаяльнасць сабе эліты, што вельмі важна, улічваючы сітуацыю ў Беларусі. І в прынцыпе Украіна дасюлечы адхаркваецца ўваходам дрыбаскі у галіну па вырабу алюмінія, ўваходам расейцаў машынабудавання, у энергетычным, гэта ікаецца украінцам дасюль. І пры гэтым частка расійскіх актываў засталася там жа. У Беларусі па вялікім рахунку расейцы маюць газатранспартную сістэму і інфраструктуру вакол яе больш такіх магістральных інвестыцый не маюць. З прычыны проста аўтарытарнага рэжыма і адсутнасці масавай прыватызацыі. Натуральна, на гэта будуць сціснуць і з гэтым яны будуць працаваць. Але гэта асобная гаворка. Пытанне ў іншым. Хуткая рэалізацыя планаў ці рэалізацыя наогул, яны не выключаюць адна адну. Што гэта азначае? Што, пабачыўшы, што хутка, скажем так, праламіць пазіцыю Беларусі не атрымаецца, Расія пачынае працаваць у доўгу і пачынае працаваць з пункту гледжання стварэння інстытуцый, стварэння механізмаў, стварэння рэсурснай базы, каб пасля рэалізацыі яе планаў была значна больш лёгкая. І на фоне якраз такі гэтай зменаў, змена кіраўніцтва альбо змена сістэмы улады ў Расійскай Федэрацыі, она не выключае пазнейшай інтэграцыі. Просто пытанне ў тым, што так, гэта адкладаецца зараз дзесьці да 24, 25, максимум 26 гадоў, калі пасля паспяховага трансфера ўлады адбудзецца наступны этап ціску, у тым ліку на Беларусь, магчыма на Украіну і гэтак далей. Прычым Расіі можа нават не спатрэбіцца ўваходжанне краінаў у склад Вялікай Расійскай Федэрацыі. Але умацаванне пазіцыі або стварэнне пазіцыі краінаў сатэлітаў, які цалкам залежаць, чаму б не. Стварэнне пазіцый, пра якіх Расія фактычна кіруе унутрыпалітычнымі працэсамі не толькі праз эканамічны ціск, але і праз свае эліты, якія структураваны, якія відавочна прарасійскія, чаму б не. І адпаведна гэта лагічная, скажем так, палітыка, якую расейцы будуць праводзіць, дакладней Крэмль будзе праводзіць і надалей. І вось тут пытанне, альбо ёсць адна паралель. Напор, альбо рэзкі такі наступ, ён выклікае адпаведную рэакцыю ў адказ. І гэта рэакцыя ў адказ, она дазваляе падвысіць стаўкі, дазваляе, у прынцыпе, мабілізаваць супольнасць, мабілізаваць грамадства і магчыма абараніцца. Вельмі можа быць. І звярніце ўвагу нават, я правяду вельмі простую паралель. Я правяду паралель са змену амбасадараў Расіі ў Менску. Памятаеце, быў Бабіч, які актыўна ціснуў. Для Менску стала, скажем так, галоўнай задачай Бабіча скінуць пытанне палітычнай інтэграцыі. Прыйшоў пан Мезенцаў, які, у прынцыпе, гаворыць вельмі прыемныя рэчы, які вельмі мяккі. Але пры гэтым пан Мезенцаў здолеў прасунуць некалькі гуманітарных ініцыятываў, і ён здолеў значна далей за Бабіча прасунуцца па інтэграцыйных пытаннях. Ён здолеў значна далей за Бабіча прайсці з пункту гледжання наладжвання кантакту з беларускімі элітамі. Так, яны не сталі прарасійскімі, маю на ўвазе той ж самы беларускі бізнес, але калі паглядзець колькасць кантактаў, інтэнсіўнасць кантактаў таго ж самого Мезенцаў, я маю на ўвазе не публічных кантактаў, якія дратавалі афіцыйны Менск, а такі нармальна на рабочым парадку, то Мезенцаў значна больш эфектыўны. Ён значна больш небяспечны. Да таго ж Мезенцаў, напрыклад, кітаевед, і ён можа адэкватна ацэніць ступень уваходжання Кітаю ў беларускую эканоміку, ступень уплыву Кітая на сітуацыю Беларусі, если хоча з гэтага працаваць. Таму казаць, што ўжо перамога, што будзе адкладзены або цалкам забыты план палітычнага наступу на Беларусь, я б не казаў. Другая причина радоваться сыходу Медведева, вот тут уже наступна паралель, я так само не радовался. Но, по-перше, каб завершыць будлёк по
трансферу ўладу Расійскай Федэрацыі, каб завяршыць блок па магчымаму пераўтварэнню самой Расіі. Я просто рэкамендую учорашняе відэо, дзе мы з Іліяй Кусам гаварылі якраз такі пра сістэму, якая ствараецца, пра тое, чым гэта пагражае краінным суседзям. Я раю паглядзець, там просто якраз такі у тым ліку і па Украіне, па Беларусі асноўныя пагрозы, як могуць рэагаваць дзяржавы, гэта асобна апісана дзесьці пасля 10-й хвіліны, там у другой частцы відэа. А цяпер пагаворым пра перастаноўкі ў расійскім урадзе. І вось тут сыход Медведзева, якога быў дэ-факта адкрыты канфлікт з Лукашенко, які не пераносілі адзін аднаго, ён, шчыра кажучы, мяне крышку насцярожвае. Чаму? Таму што на змену яму прыходзіць пан Мішустін. Хто такі Мішустін? Мішустін, яго можна, калі браць пару Бабіч месяцаў, то у пары Медведзеў-Мішустін, Мішустін гэта месяцаў. Гэта значна больш эфектыўны, значна больш разумны, значна больш цынічны у чымсьці кіраўнік. Так, ён не сілавы, ён любіць адбудоўваць інфраструктуру, ён выйшаў з IT. І гэты чалавек, ён тэхнакрат. Для яго ёсць задача. Ёсць задача, якую трэба вырашаць. Без эмоцый. Гэта азначае, што гуляць з ім у гульню лозунгі в абмен на грошы будзе значна цяжэй. А теперь давайте поглядим, какие задачи ставить Российская Федерация. Российская Федерация на ближайшие 3-4 годы, что до всех соседних держав, ставить вельми простую задачу. Задача мінімум, яка будзе ўспрымацца як, у прынцыпе, негатыўны вынік, гэта захаваць долю свайго ўплыва на падзеі ў суседніх дзяржавах на тым узроўні, які ёсць сёння. Задача, скажем так, мінімум ужо асцярожны аптымізм. Гэта вярнуцца да стану 13-го года, калі ты быў больш моцным. Задача максімум істотна прасунуцца прынамсі у Беларусі у кантролі ключавых галінаў беларускай эканомікі. І вось тут мы потрапляем, скажем так, у дастаткова непрыемную сітуацыю, таму што гэтыя задачы ёсць, яны нарэзаны. Іх ніхто не адмяняў. Іх спакойна. Магчыма, скажем так, у чымсьці цынічна, але планамерна, і будуць спакойна вырашаць. Што гэта дае Беларусі? Плюс да ўсяго змена ўраду. Гэта ў тым ліку, калі браць тактычныя альбо сённяшнія падзеі у святле нафтагазавых супрацьстаяння, гэта таксама пэўная мера зацягвання часу з боку Расійскай Федэрацыі, таму што у працоўнай групы перамоўшчыкаў з Беларусю уваходзіць паводле рашэння новага кіраўніка расійскага ўраду. Кіраўніка пакуль няма, адпаведна старыя міністры таксама все пасыходзілі ў адстаўку. Так, яны пакуль што выконваючыя абавязкі, але момант прызначэння новага складу дэлегацыі, момант азнаямлення з працы, момант уваходжання ў працу, гэта некалькі тыдняў проста зацягвання часу. Пытанне ў тым, што Беларусь знаходзіцца ў цвітноце, ў прынцыпе, частковая Расія, але расійская рэсурсная база, прынамсі па грашовай, на крышку большая. Таму станам на сёння пытанне, у каго раней здадуць нервы. І, у прынцыпе, Мішустін гэта той чалавек, які можа спакойна сидзець і чакаць, калі нервы здадуць, калі ён бачыць проста, дзе мяжа рэсурснай базы твайго апанента. Таму гэта рэальна небяспека. І зноў такі, што будзе адбывацца пры Мішустіне? Хутчэй за ўсё. Пэўныя кампрамісы, нягледзячы на тое, што сказаў папярэдне, пэўныя кампрамісы будуць знайдзены, але гэтыя кампрамісы будуць часовыя. І далей Расія будзе планамерна проста даціскаць. Але даціскаць дастаткова мякка, я маю на ўвазе з мяккай рыторыкай, і даціскаць не адразу па ўсім фронце, а па асобным накірунку. Проста не дратаваць афіцыйны Мінск. Афіцыйны Мінск будзе спрабаваць граць, ідучы на пэўныя паступкі або на пэўныя адыходзячы ад сваіх першапачатковых пазіцый, якім падаецца крышачку, але пасля флангавы удар, і такім чынам Расія будзе спрабаваць у пэўнай меры вернуцца да сітуацыі 13-го года, калі Беларусь была значна больш залежна ад Расійскай Федэрацыі. Расія будзе спрабаваць купіраваць прыход іншых гульцоў у Беларусь, а гэта азначае пэўнай мерай абмежыць вольніцу Кітайскай Народнай Рэспублікі і не дапусціць сюды прыходу інтарэсу Злучаных Штатаў Амерыкі, зноў такі моцных інтарэсаў. Я не гавару проста пра сігналы для публікі, сігналы для плебса, я гавару пра рэальныя праекты. І пэўнай мераю трымаць пад кантролем працэс нармалізацыі, працэс межаў нармалізацыі адносінаў з Еўрапейскім Саюзам. І гэта сапраўды небяспечна.
Пытанне, што можа ў такім разе зрабіць Беларусь? Ну, у Беларусі пакуль што ў беларускіх элітаў, маю на ўвазе праваладных, ёсць асноўнае бачанне. Гэта па магчымасці скарыстацца рэшткамі рэсурснай базы, якую дае саюзная дамова, і пры гэтым мінімальна аддаць уласныя рэсурсы ў распараджэнне Расіі або пад кантроль Расіі. Окей. Гэта пазіцыя зразумелая. Але дзе пазіцыя, у што ты збіраешся, або якую сістэму ты збіраешся рабіць? Расія яна сфармулявала. У межах гэтай сістэмы найдзе. Адпаведна, калі Беларусь не сфармулюе сістэму уласных пераўтварэнняў, пра гэта ў прынцыпе гавораць, гэта і змены канстытуцыі, ўсё астатняе, але гэта і палітычна, і эканамічна, калі Беларусь не сфармуе яснага бачання, то ў такім разе Расія за 2-3 гады дацісне сваё, прынамсі па тых дарожных картах, якія абмяркоўвалі ў восені гэтага года. І гэта значна больш небяспечна, чым проста адкрытыя націкі таго ж самого Медведзева пра то, што давайте палітычна аб'ядноўвацца. Не, тут Мішустін значна больш небяспечная асоба з гэтага пункту гледжання. Ну і нарэшце сам Медведзеў, спадарства, зрадавацца таму, што Медведзеў сышоў. Я просто чуў два абсолютно розных взаимовыключающие тэзы, што, маўляў, калі адбудзе трансфер улады ў Расійскай Федэрацыі, Медведзеў, маўляў, стане больш праеўрапейскі, больш дынамічны, магчыма, зменіцца палітыка гэта раз. І другая тэза, што для Беларусі сыход Медведзева, які не пераносіць Лукашенко, таксама палёгка, што, маўляў, Медведзеў сыходзіць нікуды. А вот цяпер давайте падумаем. Я просто раю узгадаць гісторыю. Грузінская вайна, першая спроба Расіі правесці адкрытую агрэсію супраць іншых дзяржаў. Яна адбылася пры кім? Пры прэзідэнце Медведзеве. Першая спроба і рэалізацыя канцэпцыі, скажем так, незалежных дзяржаў на тэрыторыі Грузіі, квазідзяржаў. Пры кім яна была зроблена? Пры прэзідэнце Медведзеве. Так, это там тандем, так, это вынік працы калектыўнага розуму, але як бы там не было, фронтменам альбо тварам гэтай палітыкі быў Медведзеў. І ён быў дастаткова паспяховы, таму што згадаеце, што, напрыклад, тая ж самая рэзалюцыі Генасамблеі Арганізацыі Аб'яднаных Нацый па Грузіі, яны альбо не прымаліся, альбо прымаліся вельмі вялікім скрыпам. Таму казаць, што ён там праеўрапейскі, казаць, што ён мяккі, ну, я б не казаў. І цяпер другое, што да Беларусі. Медведзеў сыходзіць, але куды ён сыходзіць? У Рад нацыянальнай бяспекі. То бишь, ён атрымлівае кантроль над сілавым блокам. Сыходзячы з гэтага, ну як бы сказаць, так, Беларусь атрымала пэўную палітычную палёгку, таму што ціска па ўсіх фронтах хутчэй за ўсё не будзе ўжо з сакавіка, але пры гэтым небяспека для Беларусі, яна ўзрасла шматкроць па адной простай прычыне, што апанент пачне дзейнічаць больш хітра. На гэтым фоне значна большыя патрабаванні, значна большыя, скажем так, запыты на адэкватную палітыку можна высоўваць да афіцыйнага Менску. Таму што тут пытанне не толькі в эканоміцы. Расія актыўна пачне працаваць, яна ўжо пачне працаваць у гуманітарнай сферы, таму што расейцам трэба ствараць свае ўласныя эліты. Прарасійская была лаяльна для Расіі. Звярніце ўвагу на колькасць міжнародных алімпіяд Расіі, на то, як працуюць міжнародныя ВНУ, то бишь наше міністэрства адукацыі, оно гробіць уласна некамерцыйны ВНУ, не даючы квот, а пры гэтым філіі расійскіх ВНУ яны працуюць без квоты, паніжаюць парог увахода студэнтаў на навучанне і лепш іх выцягваюць вучыцца кудысьці далей. Для чаго? Гэта не азначае, што все, хто вернецца, яны будуць расійскімі агентамі там ці кімсьці падобным. Не. Але калі ты адбыўся як асоба, калі ты, напрыклад, я не кажу пра сярэднюю масу, зноў-такі пра выдатнікаў, пра тых, хто здольны, хто з галавою, альбо яны ў такім разе затыкаюць дзіркі свае дэмаграфічныя дзіркі ўпраўленцаў і так далей, альбо гэта людзі вяртаюцца ў Беларусь і робяць кар'еру, але яны робяць кар'еру на базе досведу, на базе маркеру светапогляду, які закладзены ў Расійскай Федэрацыі, яны, прынамсі, нейтральна або лаяльна адносяцца да актыўнасці Расійскай Федэрацыі, і гэта, у прынцыпе, ўжо патрэбная сацыяльная база, з якой пасля можна працаваць. Таму змена на тых, хто гаворыць больш мяккія рэчы, альбо сыход таксічных для афіцыйнага Менску асобу у прывязцы да расійскай палітыкі я б не ўспрымаў як перамогу альбо як добрую навіну. Я бы просто цвяроза аналізаваў і шукаў бы дадатковыя выклікі, таму што больш разумныя апаненты гэта больш небяспечны апанент. Ну і нарэшце ёсць яшчэ адна рэч, яна магчыма не павязаная з гэтым,
Звярніце, калі ласка, увагу на адну вельмі цікавую падзею. У Беларусі упершыню за дастаткова вялікую колькасць год адбылося замоўнае забойства. У горадзе пару дзён таму. Пагугліце. І тут цікава, што будзе, таму што замоўнае забойства гэта часцей за ўсё вісякі. Гэта выклік з аднаго боку для сілавой сістэмы паказаць, што он не кантралюе. А з другого боку, калі будзе вісяка, з другого боку, як бы гэта не была правакацыя, ну, на любы іншы накірунак, на той ж сам беларуска-украінскі, калі гэта будзе, напрыклад, знойдуць выканаўцу. Выканаўцам акажацца, ну, былы грамадзін Украіны або грамадзянін Украіны. Просто гэтая сітуацыя на мяне вельмі моцна насцярожвае, і як бы гэта не быў не просты крымінал, а як бы гэта не былі крышку больш шырокія палітычныя разборкі. Таму дай Бог, як бы цынічна гэта не гучала, каб гэта былі простыя крымінальныя разборкі. На гэтым у мяне ўсё. Жадаю вам трымаць галаву цвярозай, думаць, аналізаваць. Магчыма, відэо атрымалася крышку не такім пазітыўным, як хацелось бы. Вось, але на мою думку, небяспекі лепей пэўнай меры пераацаніць, небяспекі варта пэўнай меры, скажем так, бачыць альбо спрабаваць пабачыць адразу, чым пасля атрымліваць нечым цяжкім па галаве або па іншых частках цела. Бо атрымаць гэта непрыемна, гэта балюча. І гэта тычыцца ўсяго, і палітыкі, і ўласнага жыцця, ну, в прынцыпе, інфармацыя, таму зычу, ізноў-такі, цвярозай галавы, уменне працаваць з інфармацыяй, аналізаваць, не верыць нікаму, тым ліку мне, а правяраць, думаць самім, таму што думаць гэта не балюча. І, натуральна, калі відэо спадабалось, то лайкайце, пашырайце, подписывайтесь на мой канал, оформляйте подписку на Патреоне, бо гэтая подпіска не так яна платная, але там розныя фарматы. І гэтыя фарматы, гэта подпіска, яна дае мне магчымасць з аднаго боку стымулюе выдаваць все новыя ролікі, то бишь працаваць над каналам, а з другого боку яна стымулюе мяне, ну, тым ліку памяшаць рэкляму у роліках, рэклямныя стаўкі, колькасці, якія дратуюць маіх гледачоў. На гэтым ўсяго найлепшага. Шчасця, радасці, усмешак. Да пабачення.